Шчыра вітаю ўсіх броваршчыкаў, броваршчыц, а таксама асоб з невызначаным стаўленнем да броварства на канале Вітландскі бровар. Так, я даўно нічога не запісваў, але сёння ёсць нагода, бо сябры на дзень народзінаў падарылі мне новы ферментар. Фермзіла. Мабыць, хтосьці з вас знаёмы з такім. Я не стаў рабіць відэа пра распакоўку, зборку, бо ў інтэрнэце шмат такіх відэа. Але ж я не знайшоў ні аднаго відэа, якое бы паказала больш зручны спосаб разліву піва з гэтага ферментара, калі ферментацыя праходзіць не пад ціскам, а проста мы карыстаемся як звычайным ферментарам. У базавай камплектацыі да яго ідзе вось такая лечка звычайная, тут месца для гідратвору, вось так ён усталёўваецца, і ўсё, можам рабіць ферментацыю, як у вядры звычайна. Але калі мы хацім пад ціскам зрабіць гэта, то замест гэтых вось коракаў укручваюцца перахаднічкі для газу і піва. Да гэтага перахаднічка прымацоўваецца шланжак з паплаўком, і потым разліў праводзіцца, падаецца сюды газ, а адсюль пад ціскам мы разліваем піва. Зразумела ўсё. Але ж як нармалёва разліць, калі ціску няма? Можна, канешне, звычайным спосабам, але гэта падалося мне не зусім зручным, і я вырашыў паспрабаваць такую рэч. Справа ў тым, што ўнізе тут дадаецца спецыяльны такі кантэйнерчык, якім можна карыстацца як для збору дрожджаў, так і для сухога ахмялення. Звычайна ён прымацоўваецца да ферментару праз вось гэты кран, такі шаравы кран, які дазваляе ў патрэбны момант адкрыць яго і запусціць дрожджы ўніз, хмель уверх, і ўсё добра. Я вырашыў зняць гэты прамежутак і прымацаваў кантэйнер адразу напрамкі. І да яго, зараз пакажу, прымацавалось тут той самы кранік, перахаднік, які звычайна усталёўваецца сюды. Вось, бачыце, вось ён, да яго прымацаваны шланжак, вось там, мабыць, бачна, ляжыць паплавок, і праз які потым будзе ліцца піва. А потым, планую вось гэтую штуковіну, перахаднічок мы прымацоўваем сюды, калі хацім разліць. Да яго, бачыце, я зрабіў два шланжыка, так, адзін у другі, таму што тут дыаметр меншы, няма перахаднікоў пад большыя шлангі. Вось так шланг прымацоўваю, і да яго вось звычайную прыспасобу для розліва піва. Вось так. І все, маем, што маем. Я пакуль пратэсціраваў на вадзе, і па выніку ўсё файна спрацавала да самага дна, вось да гэтай колбы, якая туды прымацавана, ўсё вылілася акуратненька. Таму, спадзяюся, і з півам праблемаў такіх не будзе. Сёння у меня акурат дзень варкі, так што зараз і паспрабуем, як гэта будзе з півам. Ну што, вось скончваецца варачны дзень. Піва ахалодзіў, пераліваю у памыты прадэзінфікаваны ферментар. Спадзяюся, што мая сістэма будзе работаць файна. Даведаемся пра гэта праз 2 тыдні, калі паспее піва. І я буду пераліваць яго. Чакаем! Ну вось, мінула ўжо 2 тыдні. Піўко дабрадзіла. І зараз я буду апробаваць сваю сістэму, як яна працуе. Спадзяюся, што ўсё будзе добра. То шкада 24 літраў піва. Вось, заадно я праверу, ці хлусіць мне зноў гэты раптпіл, гэты гідрометр, які закідваецца туды ўнутр. Бо, шчыра прызнаюся, ніводнага разу за ўсе разы, што я яго ўжываў, ён не паказваў правільных вынікаў.
То бок цяпер ён паказвае мне, што піва нібыта дабрадзіла да 0,16 адноснай шчыльнасці, хаця я спадзяваўся на 0,11, но мне падаецца, што ён хлусіць зноў, нягледзячы на advanced каліброўку і ўсе тыя маніпуляцыі, якія я з ім праводзіў. Вось ён тут боўтаецца, бачыце, на яго наліплі там дрожжы, рэшткі хмелю і ўсё такое. Гэта, на мой погляд, не можа не ўплываць на замеры. Вось зараз паглядзім, што сапраўды пакажа аэрэометр звычайны. Вось, спрабую падрубіцца. Памятаеце, вось так я зрабіў такую сістэму. І зараз сюды ўсуну яшчэ дозатар. І паглядзім, што атрымаецца. Страшна. Ну што, пакуль не льецца, мне падаецца, трэба крыху пабоўць. О, пайшла справа. Всё, норм. Так. Дозатор не цячэ. Вот, набіраецца. Ну што, як усё працуе, набіраю для замераў. Ось так. Добра. Вось, што і патрабавалася даказаць. Сапраўдная шчыльнасць. Вось па аэрэометру зараз 0,1,0. Калі папраўку даць на тэмпературу, то будзе недзе тых самых 0,11, якіх я і чакаў. Па ўсяму выходзіць, што гэты раптпіл даволі бессэнсоўная рэч. Ні разу не дабіўся ад яго нармальных паказчыкаў. То бок, тэмпературу паглядзець у працэсе бражэння, там паглядзець крывую затухання бражэння можна, калі там ужо больш-менш зразумела, што скончылася. А вось сапраўдную шчыльнасць замерыць ім вельмі складана, не ведаю. Я ўжо глядзеў столькі ў інтэрнэце усялякіх там ролікаў, як яго наладзіць, як усе радасна яго кідаюць у сваё піва і ўсё там. Але ніхто не паказваў сапраўдных вынікаў. Таму, сумнеўная рэч. Ну што, трэба разліваць?